Сёння у нас чарговая тэма, пра якую тарам не гавораць у школе. Па шырасці не ведаюць чаму. Можа таму, што раней гэтым магла займацца толькі шляхта. Ці таму, што беларусам ёсць чым ганарыцца ў гэтай сферы, а беларускі школьнік мусіць пра сваю краіну думаць выключна ў катэгорыі нядолі і лапцей. У любым выпадку, дарагія сябры, прадстаўляем вашай увазе мастацтва святла і ценю, уважлівасці і вырашальнага моманту – беларускую фатаграфію. Ніколі не чулі? Не будзем грузіць вас датамі і шматлікімі імёнамі, прапануем топ-5 гістарычных беларускіх фатаграфій у наступных намінацыях. Самая романтычная, самая літаратурная, трэвел, самая гераічная і самая класічная, раз ужо ў нас гаворка пра гісторыю. Тытул самай романтычнай беларускай фотокарткі аддаем партрэту жонкі Зінаіды Ануфрыўны аўтарства Леона Дашкевіча. Знята прыблізна ў 1912 годзе ў Ереване. Захоўваецца ў фондзе Нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі. Можна доўга гаварыць пра асаблівасці апаратаў, друку і кампазіцыі, а можна проста паглядзець на Зінаіду Ануфрыўну і закахацца. Кім жа быў фатограф, які так адчуваў, так бачыў і так умеў? А што ён рабіў у Ереване на пачатку мінулага стагоддзя? Леон, альбо Леў Дашкевіч, нарадзіўся ў Менску ў 1882 годзе. Павучаў медыцыну ў Варшаўскім універсітэце, за ўдзел у студэнцкай забастоўцы арыштаваны і выключаны з універсітэта без права паступлення ў ВНУ Расійскай імперыі. Леон кажа «Окей» і едзе вучыцца ў французскі дыжон на філолага, а пасля на фатографа ў Парыж. Выпраўляецца выкладаць французскую мову, фізіку і прыродазнаўства, сусветную літаратуру і фатаграфію ў Грузію, Арменію. Год працуе дзяржаўным фатографам ураду Азербайджана. А ў 20-х вяртаецца ў Беларусь, каб стаць тут першым выкладчыкам фатаграфій у Менскім інстытуце народнай адукацыі. Наступныя 10 год Дашкевіч захапляецца краязнаўствам і ўдзельнічае ў этнаграфічнай экспедыцыі ў якасці фатографа. Каля 100 фатаграфій сталі дакументальнымі сведчаннямі паўсядзённага жыцця людзей у Барысаўскім і Гуменскім паветах Беларусі. Культурнае жыццё краіны, віды гарадоў, інтэр'ерная здымка робяць Дашкевіча вядомым майстрам. Першым фатографам першага ілюстраванага часопіса «Чырвоная Беларусь» таксама быў Дашкевіч. У 1930 годзе Дашкевіч арыштаваны па сумна вядомай справе Саюза вызвалення Беларусі. Па ёй праходзіла безліч нашых культурных дзеячоў, але нечакана вызвалены, у адрозненні ад рэшты культурных дзеячоў. Пасля гэтага ад актыўных заняткаў фатаграфіяй ён адмовіўся. Самая літаратурная, проста з хрэстаматыяй. У кадры Станіслава Антона Прушынскага Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч. Зроблена недзе ў 1860 годзе. Гэта самая першая надрукаваная на паперы фатаграфія, зробленая ў Беларусі. Звернем увагу на дэталькі. Дунін-Марцінкевіч у шляхетнай чамарцы, распаўсюджанай у Рэчы Паспалітай у 18 стагоддзі сярод прыхільнікаў незалежнасці ад Расіі. У руках ён трымае газету з зафарбаванай назвай. Але даследчыкі пад лупай разглядзелі, што гэта нішто іншае, як мужыцкая праўда, рупар паўстання Каліноўскага. Неўзабаве пасля здымкаў Дунін-Марцінкевіч патрапіў у Менскую турму. А яшчэ праз 2 гады арыштаваны і Антон Прушынскі, якраз на пачатку паўстання. На следстве у якасці рэчавага доказу фігуравала крэсла, якое Прушынскі выкарыстоўваў у сваёй фотамайстэрні, з высокай спінкай, на версе якой знаходзіліся малюнкі арла і пагоні, сімвалаў паўстання. Па прыгавору суда Антон Прушынскі быў сасланы ў Сібір. Для большасці гэта азначала галечу і смерць. Але прадуманы Прушынскі перад паўстаннем перааформіў усе каштоўнасці на жонку Пелагею Вікторыю, у тым ліку фатаграфічную машыну і прэс. Прыставы проста не знайшлі ў яго маёмасці для канфіскацыі. Таму, калі жонка з дзецьмі прыехалі да яго ў Томск і прывязлі ўсю апаратуру для працы, Прушынскі адчыніў там новую фотамайстэрню. Пасля высылкі Прушынскія жылі ў Варшаве. Там, на вуліцы Новы Свят 34, а затым на Хмельнай 25, ён адчыніў чарговае уласнае фотаатэлье. Але не будзем забываць, што сваю першую фотамайстэрню Антон Прушынскі, ураджэнец мястэчка Асінцы, бліз Вілейкі, адчыніў на вуліцы Францысканскай, цяпер Леніна. Гэта была і першая майстэрня ў Менску. Першапачаткова фатаграфія была справай
для людзей вельмі заможных. Для тых, каму баляў для шчасця было недастаткова. Адзін з іх быў граф Бенедыкт Тышкевіч, прадстаўнік адной з самых магутных сем'яў ВКЛ, які атрымаў у спадчыну шмат нерухомасці і капіталу і меў маёнткі ў Налібоцкай пушчы на Валожаншчыне. Граф арендаваў караблі, каб аб'ехаць Індыю, Кітай, Японію, а плыў вакол свету на ўласнай яхце. Яго здымкі на выставе 1876 года ў Філадельфіі у Амерыцы атрымалі медаль. З таго часу да яго прыходзіць усесветная слава фатографа-падарожніка. На аўтапартрэце нашага топ-5 ён сядзіць на драўляным мосце альбо пералазіць праз агароджу, не вельмі зразумела што, але дакладна нешта пераадольвае, бо гэта сапраўдная перашкода для сапраўднага падарожніка. Хаця вось гэты аўтапартрэт нам таксама падаецца вельмі ўдалым. Аж ты флешмоб пачынай, фоткайся, як Тышкевіч. Граф нарабіў безліч фота беларускага жыцця ў сваім маёнтку. Сельскія дзяўчаты, быт і пейзажныя сцэны. Няхай здымкі 100 разоў зарэжысраваныя, але па правілах 1890-х гадоў. Ну, але будзем шчырымі. Колькі дзесяткаў дубляў вы робіце перад тым, як выкласці селфі ў сеціва? Калі пачалася Першая сусветная вайна, Бенедыкт Тышкевіч з'ехаў з сям'ёй у Францыю, дзе і памёр у 1935 годзе. Дзве вайны знішчылі ягоную сядзібу ў Вялым. Згарэла ягоная калекцыя твораў мастацтва, а там нават Леонардо да Вінчы быў. І фотоархіў згарэў. Імя Тышкевіча забылася. Але у 1993 годзе музей французскага горада Н'епсу выпадкова купіў у парыжскага антыквара альбом фатаграфіяў. Высвятляецца, гэта цудам ацалелы альбом фатаграфіяў Тышкевіча. 86 адбіткаў на кардоннай аснове, якія зафіксавалі разнастайныя мясціны і людзей Беларусі, Францыі, Італіі. Ад усёй спадчыны Тышкевіча, імаверна, застаўся толькі гэты альбом. Але які? Самае гераічнае. Тут можна паспрачацца, і дыскусія, як заўжды, вітаецца. Міхаіл Ананін. Савецкі ваенны карэспандэнт, працаваў у найбуйнейшых выданнях і інфармацыйных агенцыях. Камсамольская праўда, савецкае фота, ТАСС. Паспяховая кар'ера фотографа ў жанры сацрэалізму. Ідэалогія, будова, ура! Калі раптам у вас у сям'і захаваліся старыя каляровыя паштоўкі з відамі Менска, Нясвіжа, Беларускай пушчы, праверце. Вельмі можа быць, што гэта рарытэты фатаграфіі Міхаіла Ананіна. А зараз аб самай гераічнай фатаграфіі. Яна мае назву «Гэта не павінна паўтарыцца» і захоўваецца ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Зроблена ў Брэсцкай крэпасці ў 1961 годзе. Пасля вайны і да сённяшніх дзён дзяржава імкнецца стварыць уражанне, што вайна – гэта пра перамогу, герояў, медалі і іншы вайсковы гламур. Савецкі салдат упэўнена крочыць у шчаслівую будучыню. Але людзі, якія вайну сапраўды адчулі, гавораць пра вайну інакш, калі гавораць увогуле. У кадры абаронца Брэсцкай крэпасці Владзімір Фурсаў, без нагі, з мыліцы адстаўлены крыху ў бок. Гэты чалавек абдымае руіны. Вось уласна і ўсё. Герой і яго лёс. Па-за ўсімі намінацыямі думаем гісторыя беларускай фатаграфіі, гаворым Ян Булгак. Чаму гэта імя першае? Бацька беларускай, літоўскай і польскай фатаграфіі Ян Булгак нарадзіўся ў 1876 годзе ў мястэчку Асташына пад Наваградкам. Пасля вучобы ў Кракаве філасофія і Дрэздане фотасправа доўгія гады жыў у вёсцы Перасека пад Менскам. Ён зрабіў сотні здымкаў у розных кутках Беларусі, партрэтаў людзей, краявідаў і помнікаў архітэктуры. З 1912 до 19 году Булгак выканаў некалькі тысячаў здымкаў у Вільні, тагачаснай сталіцы нашага краю. Гэтая вялікая праца прынесла яму і вялікую славу. Ён стаў стваральнікам першай у свеце школы мастацкай фатаграфіі пры Віленскім універсітэце, аўтарам кнігі «Эстэтыка святла». З 1945 пераехаў з сям'ёй у Варшаву, дзе дакументаваў ваенныя разбурэнні. Ён заснавальнік і старшыня фотаклубу Польшчы, Віленскага фотаклубу, Саюзу польскіх мастакоў-фатографаў, польскага фатаграфічнага таварыства. Усе тры краіны зараз лічаць Яна Булгака бацькам сваіх нацыянальных школ фатаграфій. Адна назва альбома «Нарач – найвялікшае возера ў Польшчы», чаго вартае. А некалькі сотняў здымкаў, зробленых у наваколлях Менскай Наваградка, былі апублікаваныя ў іншым альбоме «Літва» у фатаграфіях Яна Булгака. І альбом гэты складаўся з 6 тамоў.
А пачыналася ўсё з сямейнай гісторыі. Булгак закапіўся фатаграфіяй пасля таго, як ягоная жонка атрымала ў падарунак фотакамеру. Якую фатаграфію ўсё ж абраць? Нарач, свір, дрывяты, мядзель, гродна, глыбокая, вельмі добрая. Аркі Вільні, касцёл Брыгітак у Гродні, ці можа ўсё ж Крэва, ці гандлёвыя рады ў Наваградку, якая вам найбольш спадабалася? З вами была Катя Барушка і цыкл пра гэта вам не раскажуць у школе адукацыйнай платформы «Васьміног». Лайкайце, калі вам было цікава, мы гэта вельмі любім. І пішыце каменты, калі было не цікава. Дзякуй за вашу увагу. А яшчэ менавіта віцебскі фатограф Зыгмунд Юркоўскі увайшоў ва ўсусветную гісторыю як родапачынальнік імгненнай фатаграфіі. Гэта менавіта ён вынайшаў шторна-шчыльны затвор у 1882 годзе.